Самая скандальная сталічная будоўля апошняга дзесяцігоддзя. Рэканструкцыя стадыёну «Дынама» коштам 3 новых еўрапейскіх футбольных арэнаў. Гэта адбывалася ва ўсіх на вачах. Пра гэта пісала прэса, але вінаватых так і не назвалі. Наше расследаванне выявіла тых, хто зарабляў на непразрыстых схемах пры адбудове менскага стадыёну. І знайшлі мы іх не ў турме ці ў замежным сховішчы, а тут, у беларускай сталіцы, на высокіх дзяржаўных пасадах. Хто і як распілоўваў бюджэтныя грошы на рэканструкцыю стадыёну «Дынама»? Колькі грошай падаткаплатнікаў сышло ў іх кішэні і чаму вінаватыя засталіся непакараныя? Вы глядзіце перадачу «Давайте разбирацца». З вами Ольга Ратмірова. І Станіслав Вашкевіч. Сёння ў нашым выданні. Коттеджи, мерседесы, сямейныя сувязі. Там все чики-чики. Як працавалі схемы распілу на стадыёне «Дынама» і хто на іх узбагачаўся? Вугорскі дызайн, нямецкі, Мінск праект. Такие стадионы в Европе не строят для футбольных целей уже лет 20. Якім мог быць стадыён «Дынама» і што беларусы атрымалі ў выніку? 160 мільёнаў долараў каштавала ў выніку рэканструкцыя «Дынама». Такі сметны кошт запісаны ў інвестыцыйнай праграме горада Мінска на 2019 год. Гэты кошт амаль утрая перавышае выдаткі на будаўніцтва, напрыклад, стадыёну «Альянс» у Вене, які змяшчае на 6 000 больш гледачоў. Што праўда, мінскі стадыён прыстасаваны яшчэ і для лёгкаатлетычных спаборніцтваў, але ў Скоп'е рэканструкцыя аналагічнага аб'екту абышлася больш чым у 4 разы танней. Напрошваецца выснова, што істотную частку бюджэту на рэканструкцыю проста раскралі. Але як, калі за праектам сачылі на самым высокім узроўні? Мы пачалі з вывучэння тых парушэнняў, якія выявілі органы дзяржкантролю. Але тут улоў апынуўся небагатым. Пра тыя факты размарноўвання бюджэтных сродкаў, якія знайшлі сілавікі, у прэсе паведамлялася толькі аднойчы. У 2017 годзе камітэт дзяржаўнага кантролю праверыў ход рэканструкцыі «Дынама» і выявіў факт незаконнага выдаткоўвання сродкаў. Гаворыцца ў паведамленні на сайце КДК ад 24 студзеня 2017 году. Заказчык аб'екта КУП УКБ Мінгарвыканкама аплаціў транспартныя выдаткі падрадчыка ААТ «Будтрэст нумар 1» на перавозку на стадыён 39 000 пагонных метраў сталёвых абсадных труб. Як паказала праверка, матэрыялы ў такой колькасці на будпляцоўку не завозілі. Сутнасць апісанай аферы, як патлумачылі ў КДК, была наступная. Згаданыя трубы ўжываюцца для таго, каб бурыць у зямлі скважыны. Потым у скважыны ўстаўляюцца жалезабетонныя сваі, а абсадныя трубы дастаюць і бураць імі ж новыя дзіркі ў зямлі. Але Мінск праект, які выступаў праекціроўшчыкам стадыёну, чамусьці прадугледзеў у смеце, што на кожную дзірку трэба новыя абсадныя трубы, якія пасля кожнага бурэння нібыта застаюцца ў зямлі. Силовики будут выявлять коррупционные схемы, сажать коррупционеров, на их место будут приходить другие коррупционеры. Соотношение выгоды и рисков таково, что новому, директору концерна или чиновнику, нечистому на руку, ему выгоднее сегодня наворовать, отсидеть 5-10 лет и выйти, и потом жить припеваючи. Далей праверка выявила, что паводле документаў на будаўнічую пляцоўку завезли 39 000 пагонных метраў труб, а на самой справе іх туды поставили толькі 4 000 метраў, у 10 разоў менш. Кошт фіктыўных труб, сыходзячы з расцэнак, якія прывялі кантралёры, складаў 6 200 000 рублёў, то бок каля 3 мільёнаў долараў. Прадстаўнікі будтрэсту нумар 1 заявілі, што пры бурэнні дзірак трубы моцна дэфармаваліся, і іх немагчыма было ўжываць па некалькі разоў, як гэта прадугледжваюць нарматывы. Але адмыслоўцы лічаць гэтыя апраўданні прыцягнутымі. 39 000 заклалі, 4 выкарысталі. Гэта падман. 10 адтулін яны як мінімум зрабілі б. На 39 000 памыліцца я не ведаю, трэба быць неспрактыкаваным. Ці гэта студэнт павінен рабіць нейкі там. Наогул уся гэтая дакументацыя павінна праходзіць экспертызу. Перш чым пусціць гэты праект у ход, яны глядзяць, ці правільна ўсе ўлічаны нормы і матэрыялы. Гэта ж дзяржаўныя грошы. Яны могуць дэфармавацца толькі калі вельмі тонкія і вялікая даўжыня. Калі яны разумеюць, што ім трэба бурыць 10 метраў у глыбіню, то праекціроўшчыкі павінны закласці такую таўшчыню сценкі трубы, якая дэфармацыю дапусціць, напрыклад, на раз 10, ніяк не з першага разу. Агулам КДК падлічыў, што уключыўшы ў смету фіктыўныя трубы, першы будтрэст нанёс Мінгарвыканкаму шкоду на 600 000 рублёў. Здавалася б, перавяла адна дзяржаўная кантора, другой грошай больш, чым трэба. Пералічэнні ж адбыліся з адной дзяржаўнай кішэні ў другую. Аднак, з досведу нашых расследаванняў мы адразу западозрылі, што пры такіх схемах існуе канал вываду грошай у прыватныя рукі чыноўнікам ад будоўлі.
І сапраўды, Будтрэст не сам пастаўляў на Дынама трубы. У яго быў субпадрадчык. Знайсці яго апынулася няпроста, так як абралі яго без абвяшчэння тэндара на сайце дзяржаўных закупаў. Мы праводзілі апытанне, здабывалі старыя дакументы і ўрэшце яго знайшлі. Субпадрадчыкам апынулася прыватная фірма «Белбуд-рэканструкцыя». Заснавалі яе два дзялкі. Адзін з іх, Сергей Есьман, выконвае цяпер функцыю дырэктара. А вось другі, Андрей Мархель, фармальна ў 2014 годзе з гэтай канторы сышоў. На пасаду намесніка генеральнага дырэктара па вытворчасці Будтрэсту нумар 1. Праз некалькі месяцаў Будтрэст аддае Белбуд-рэканструкцыі істотны кавалак работ на рэканструкцыю стадыёна «Дынама». Чыста тэарэтычна мы дапусцілі, што гэта супадзенне. І Мархель сапраўды парваўся сувязі са сваёй фірмай, якая трапіла на «Дынама» выключна праз канкурэнтную барацьбу. Але нашае далейшае расследаванне гэтае дапушчэнне зняпраўдзіла. Па адрасе Белбуд-рэканструкцыі ў Дзяржынску зарэгістравана яшчэ адна кампанія «Профіта Груп», дзе былы партнёр Мархеля Сергей Есьман з'яўляецца саўладальнікам. А дырэктар «Профіта Груп» жанчына з такім жа прозвішчам, як і намеснік генеральнага Будтрэсту. Завуць яе Вольга Мархель. Мяркуючы з яе пастоў у сацсетках, Вольга будаўніком не з'яўляецца. Яна аматар дызайну вопраткі. Заснавальнік «Профіта Груп» усё той жа Андрей Мархель. Як мяркуецца, муж Вольгі Мархель. Зараз саўладальнікам пералічаных кантор фармальна лічыцца грамадзянка Расіі Яна Віктараўна Залатухіна. Аднак, паводле супрацоўнікаў гэтых фірмаў, яна ў Беларусі амаль ніколі не з'яўляецца. Золотухина – это учредитель, она в России живет. Она россиянка с пропиской в России, она не руководитель предприятия. Усім кіруюць былы партнёр Мархеля Есьман і жонка самого намесніка генеральнага дырэктара Будтрэсту. З 2016 году па 2018 адно толькі 94-е будаўнічае ўпраўленне першага Будтрэсту выплаціла Белбуд-рэканструкцыі больш за 15 мільёнаў рублёў. Гэта тое ўпраўленне, якое займалася рэканструкцыяй «Дынама». У прыватнасці 94-е ўпраўленне замовіла ў Белбуд-рэканструкцыі работы па рэканструкцыі заходняй трыбуны «Дынама». Адбывалася гэта наступным чынам. Спярша заключылі дамову на няпоўных 5 мільёнаў рублёў, паводле ўсіх расцэнак, прадугледжаных правіламі дзяржаўных закупаў. А потым дабавілі да гэтай дамовы яшчэ 9 дадатковых пагадненняў на новыя работы, агулам амаль на 70 мільёнаў рублёў. У 18 разоў больш, чым першапачатковая сума. Сэнс схемы ў тым, што стартавая дамова афармлялася паводле сціплых расцэнак, якія прадугледжваюцца будаўніцтвам на бюджэтныя сродкі. А ў дадатковых дамовах кошты былі ўжо зусім іншыя. Адмыслоўцы адзначаюць, будаўніцтва – адна з самых карумпаваных галінаў беларускай гаспадаркі. Строительные тендеры имеют большое значение. Здесь, я бы сказал, наверное, коррупциогенная зона, одна из самых больших. Нет еще равных условий хозяйствования. Всегда есть кто-то ближе, там некоторые государственные тресты, там и организации. Мы накіраваліся па тлумачэнні да самога Андрэя Мархеля, але так і не дачакаліся. У кабінеце ён не з'явіўся. Тады звярнуліся да яго начальніка, генеральнага дырэктара першага Будтрэсту Уладзіміра Бубліка. Менавіта з прыходам Бубліка ў Будтрэст Андрэй Мархель заняў там высокую пасаду і пачаў курыраваць будаўніцтва «Дынама». Вы ведаеце про такую фирму «Белбуд-рэканструкцыя»? Працуе у вас на подрядзе. Вы подождите по порядку. Вы как попали ко мне уж? Попросился до вас. Да? Я готов, не готов поговорить. Да. Подождите. Нет, чекайте, готов, не готов. По сутности, вы зараз починаете проводить... Вы подайте визиточку. Кто вы, что вы? Телеканал «Белсат». Я назывался Станислав Вышкевич. Покажите. Да. Какие-то документы. Это самое посвящение. Сенс в том, что вы в курсе, что это фирма вашего зама, да? Не в курсе. Не в курсе? Нет. Мархеля Андрея. Ён заснавальнік этой фирмы «Белбуд-рэканструкцыя», которая у вас на миллионных подрядах. И в том лику на этом самом, на стадионе «Дынама». И, відповідно, у меня цікаво, вы не бачите тут конфликт интересов некий? Я не понимаю, что это за удостоверение. Я пока не готов с вами разговаривать. То по сутности вы не готовы на это отказать, да?
Я ще службу безпеки своєї позвав. Добре. Білбудреконструкція. Ми ведаємо так само, що спробувала пропихнути на $300 тисяч своїх труб в стадіон «Динамо», яких насамрэч вони не А ви що говорите ви? А ви що? Молодий чоловік, Да? ви що ви говорите? Да. То бок, я бачу документи. Це навіть в пресі писали, що комітет Так вам треба йти в КГБ. Ви там... Да. Вам треба туди йти. Добре, отримується, ви не ведаете нічого про цю справу, що вони сказали, що ми Я поставили... про вас не ведаю. Кто вы и что? Вы проходимец пока здесь, в моем лице. Да? Да, вы проходимец. И в чем мы Сейчас мы проходимся? вызовем милицию сюда, быстрее всего. Ну, Вы, наверное, создание не покинете. Да. Не вопрос. Да. Я думаю, что мы позовем милицию, узнаем, как вы сюда проникли. Не питання. Да? Добре, значить... Ничего хорошего. Я пока... Сейчас сюда будет милиция. Мені вельми радує ваша реакція, тому що, в сенсі, з другого боку, може, не радує, тому що вона каже, що свідчить про те, що все ж таки нечто не так, і ви про це ведаєте. Раз ви не хочете навіть розбиратися. Другая кампанія, якую мы згадали ў размове з Уладзімірам Бублікам, Run Building, таксама удзельнічала ў работах на «Дынамо». Квадрат на 9 з лішнім мільярдаў старых рублёў яна атрымала на першы погляд сумленна праз тэндэр, размешчаны на сайце дзяржаўных закупаў iStrade. Як гэта патрабуецца пры асваенні бюджэтных сродкаў. Вось толькі арганізатарам гэтага тэндера выступала кантора з тымі ж самымі ўласнікамі і нават практычна ідэнтычнай назвай. Монтажнае управленне Run Building. Итак, что мы высветлили на этом этапе нашего расследования? У выпадку з рэканструкцыі «Дынамо» некаторыя удзельнікі схемаў з прыкметамі распілу нават не замарочваліся арганізацыяй фейкавых тэндераў з рознымі спарринг-партнёрамі. Замоўцы проста раздавалі кантракты на велізарныя суммы самі сабе, падкантрольным уласным структурам. Што праўда, у 2016 годзе пасля скандалу з фіктыўнымі трубамі, які выявіў камітэт дзяржкантролю, Андрэй Мархель сышоў з будтрэсту, але ненадоўга. У 2019 ён вяртаецца туды на адмыслова створаную пад яго пасаду, намеснік генеральнага дырэктара па тэхнічных пытаннях. Фірма ж, звязаная з Мархелем, Белбудрэканструкцыя, нават не прыпыняла сваю працу з будтрэстам. З 2015 года яна штогод працягвае атрымліваць шматмільённыя падрады ад гэтай дзяржаўнай будаўнічай кампаніі. Чаму фігуранты не былі пакараныя, шматмільённыя схемы працягваюцца і па сённяшні дзень? З гэтым пытаннем мы звярнуліся да Андрэя Шорца, мэра Менску з 2014 па 2018 год, які наўпрост адказваў за гэты стратэгічны праект. Я не собираюсь и не буду вам комментировать то, что я не считаю нужным. Я сейчас занимаюсь другой работой, поэтому спасибо, что пришли, извините. Нас глядит миллион человек, и вы отмовляетесь прокомментовать, чему было потрачено на $100 миллионов больше бюджетных грошей, чем, например, на Венский Рапид, на іншие заходние якостные стадионы. Странные люди. Андрей Викторович, почекайте, коли ласка, одну хвилиночку. А як на «Динамо» атрымалі вялікія падрады фірмы, афіліваныя з будтрэстам? Ведаеце пра гэта? Па сутнасці, былы мэр адказваць на пытанне адмовіўся і пачаў ад нас уцякаць. Куды ён збег, ты бачыў? Нагадаем, стадыён «Дынамо» каштаваў падаткаплатнікам $160 мільёнаў. У 2-3 разы больш, чым каштавала пабудова большых еўрапейскіх стадыёнаў і ў шмат разоў больш, чым абышлася падобная рэканструкцыя ў Скоп'е, дзе футбольны стадыён таксама пераўтварыўся яшчэ і ў легкаатлетычную арэну. Атрымліваецца, на неэфектыўнасці схема з прыкметамі карупцыі кшталту закупкі труб у фірмы, звязанай з кіраўніцтвам генпадрядчыка, магло сысці каля $100 мільёнаў. Што ж атрымалі беларусы за гэтыя грошы? Ідём аглядаць стадыён з урбаністам, які адсочваў усе этапы рэканструкцыі. Стоит около 20 флагштоков, довольно массивной конструкции, вон я вижу даже с ревизионными окнами, как мачты освещения. Но на них ничего не висит, это странно. Если ливневая система так спроектирована, что она льет воду под ноги людям, то сделать с ней практически ничего нельзя. А если галереи сделаны узкими, 3-4 метра, то при панике там возникнет давка.
И это тоже никак не сделать, потому что там все конструкции несущие. Такие стадионы в Европе не строят для футбольных целей уже лет 20, наверное. Нагадаем, увесь проект мог апынуцца або таннейшым, або патэнцыйна значна больш якасным. У 2012 годзе тэндэр выйграла вугорская кампанія «Грабаплан». Меркавалася, што яна стадыён пабудуе з нуля. Праект ацэньваўся прыблізна ў тую ж суму, што і рэканструкцыя, якая атрымалася па выніку. Аднак Мінгарвыканкам ад супрацы з вугорцамі адмовіўся. Потым на конкурсе перамог праект нямецкай кампаніі GMP International, якая прапаноўвала рэканструкцыю за $123 мільёны. У гэтай кампаніі за спінай стадыёны у Нямецчыне, у Бразіліі, у Паўднёва-Афрыканскай рэспубліцы, у Кітае і у Польшчы таксама. І гэта тыя стадыёны, якія прымалі чэмпіянаты свету, чэмпіянаты Еўропы, напрыклад. То бок такая, можна сказаць, эксперт менавіта ў будаванні стадыёнаў. Будаўніцтва футбольных стадыёнаў гэта не проста поле ды трыбуны. Гэта такая вялікая індустрыя. Замову аддалі Мінскпраекту, які аналагічнай работы ніколі не выконваў. Праект рабілі і мянялі ўжо ў ходзе работаў. Гледзячы на стадыёны ў іншых краінаў, на іх кошты, на вынік, можна з упэўненасцю сказаць, што можна было пабудаваць, напэўна, танней і больш якасна. Тут шмат фактараў. Па-першае, патрабаванні да рэканструкцыі. Па-другое, ўсё ж такі, калі ты будуеш за 2 гады, гэта адныя выдаткі. Калі рэканструкцыя расцягваецца на 5 гадоў, то гэта іншыя выдаткі. Адмыслоўцы адзначаюць, у вочы кідаецца тое, што на адных работах айчынны генпатратчык істотна эканоміў, у той час, як на іншых закупах праяўляў надзвычайную шчодрасць. Даже вот там, где мы стоим, разобрать, что происходит на поле, очень сложно, потому что расстояние от боковой линии до первого ряда сидений на трибунах 25 метров. Сейчас очень хорошо видно, когда идет дождь, что примерно половина трибун, половина сидений, нижние ярусы, они заливаются дождем. А крыша, она предусмотрена не только для того, чтобы защищать от осадков зрителей, хотя тут, как мы выяснили, она нифига не защищает, но и несущую способность имеет. Все светильники, которые должны обеспечивать определенную освещенность событий, которые там происходят, они висят на крыше. А здесь, поскольку есть крыша, но, видимо, несущая способность крыши недостаточно для того, чтобы нести светильники, пришлось сделать мачты. Спецыялісты адзначаюць, будаўнічая галіна ў Беларусі абаронена ад магчымасцяў грамадскага контролю на самым высокім узроўні. Бесконтрольно. Это все происходит от того, что архитектурная общественность отвергнута, отключена от этого процесса. Сама система вот этих вот тендеров, так называемых, она порочна. У верасні 2018-го дырэктар управлення механізацыі нумар 79, чые краны працавалі на стадыёне «Дынама», абвінавацілі ў атрыманні хабару. А ў 2019-м адзін з намеснікаў гендырэктара першага Бутрэста таксама за хабар пры дзяржзакупах атрымаў 2 гады. Тым не менш, як бачым, некаторыя схемы застаюцца некранутымі. Итак, что мы высветлили по выніках нашего расследования? Основным аргументом уладаў того, что реконструкция апынулася непомерно дорогой, было то, что працавалі на объекте выключно белорусские компании. До гэтага дня мы думали, что гэта дзяржаўныя трэсты ды заводы. Аднак, як выявіла наше расследаванне, гэтымі бенефіцыярамі з'яўляюцца прыватныя фірмы, звязаныя з кіраўніцтвам дзяржаўнага генпадрядчыка. Каб не пропустить новое расследование телеканала Белсат, не забывайте подписываться на наш YouTube-канал и долучайтесь до нашей группы в социальных сетках. С вами была Ольга Ратмирова и Станислав Вашкевич. До встречи праз тыдзень в программе «Давайте разбираться».